Круглыя акуляры, спартыўная мастерка ў разводах, пышныя шыкоўныя вусы. Калі Эскін у такім выглядзе з'явіўся на экране, рагаталі ўсе блізкія. Ён умеў здзіўляць не толькі геніяльны ігрой на раялі. Сёння ў праграме «Беларусь як песня» размова пойдзе пра патрыарха беларускага джазу, кампазітара, галоўнага джазмена Беларусі Аркадія Эскіна. У Мінску ён з'явіўся ў 1972 годзе, куды яго запрасіў ансамбль тоніка Віктор Вуячыч, з якім піяніст пазнаёміўся ў Ленінградзе. Пазней Аркадзь Барысавіч стане музычным кіраўніком ансамбля, які пабывае на гастролях у Панаме, Калумбіі, Венесуэлі. А з Вуячычам яны не проста супрацоўнічалі 8 гадоў, а шчыра сябравалі і падарылі Беларусі шмат прыгожых і таленавітых кампазіцый. Адна з іх – «Салав'іная речка». Я уехал далеко, в край совсем незнакомый. Сердцу так одиноко, все тоскует по дому, где над низенькой хатой соловей до рассвета, где встречался когда-то я с девчонкой летом. Соловьиная речка, соловьиная речка, до утра расставания поцелую крылечко. Сколько лет пролетело, только память живая к тем чарующим трелям той заре возвращает. Где-то вспыхнет зорница, гром прокатится эхо, и опять мне приснится, что домой я приехал, в ту деревню, где парень бегал вместе с друзьями, где над речкой орешник оглушен соловьями. Соловьиная речка, соловьиная речка, зазвенят, как на струнах, два родных мне словечка. Край отцовский дорожен мне любого наследства, ведь никто так не сможет петь, как птицы из детства. Соловьиная речка, соловьиная речка, зазвенят, как на струнах, два родных мне словечка. Край отцовский дороже мне любого наследства, ведь никто так не сможет петь, как птицы из детства. Соловьиная речка, соловьиная речка, зазвенят, как на струнах, два родных мне словечка. Край отцовский дороже мне любого наследства, ведь никто так не сможет петь, как птицы из детства. Нарадзіўся Эскін у 1939 годзе ў Харкаве у сям'і канцэртмайстараў. Бацька працаваў у оперным тэатры, а маці у тэатры эстрады. Аркадзь вучыўся ў 10-гадовай музычнай школе для адораных дзяцей і ўжо ў 13 год граў у джазавым ансамблі ў рэстаране. Але бацькі забаранілі. Як гэта хлопчык з інтэлігентнай яўрэйскай сям'і будзе граць па рэстаранах? Але Эскін з джазам не расставаўся. Стаўшы дарослым, ён уладкаваўся ў Луганскую філармонію. Пасля працаваў у Ростове, а ў 1967 годзе ў складзе трыа накіраваўся Донецк на джазавы фестываль
дзе яны занялі другое месца. На першым для Эскіна заўсёды была жонка Клара, з якой ён пазнаёміўся, калі яму было 18. Заляцаўся да яе недоўга, усяго 3 дні, і сыгралі вяселле. Жонцы Эскін прысвяціў не адну музычную п'есу. Выкананне наступнай кампазіцыі, безумоўна, было таксама з думкамі пра яе. Калі ў 70-х Эскін пераехаў на пастаяннае месца жыхарства ў Мінск, то пазнаёміўся з маладымі таленавітымі музыкантамі. У 80-е яго запрасілі ў легендарны ансамбль песняры. А ў 1987 годзе ён трапіў у біг-бэнд канцэртнага аркестра Беларусі пад кіраўніцтвам Міхаіла Фінберга. Аркадзь Эскін быў пажаданым госцем на кожным джазавым фестывалі, а на многіх міжнародных конкурсах ён станавіўся лаўрэатам. Рукі павінны быць добра фізічна натрэніраваныя, тады галава добра думае, дзяліўся сакрэтамі сапраўднага піяніста Эскін. У сольных праграмах ён мог граць няспынна гадзіны-2, а ў ансамблі і таго болей. Музыканты пераходзілі ад джаз-року да класічнага джазу, а пасля ад традыцыйнай музыкі да авангарду. Паслухаем такую імправізацыю і мы.
У 1994 годзе Эскіну патэлефанаваў кіраўнік уральскага дыксіленда Ігар Бурко, з якім яны былі знаёмы яшчэ па выступленнях у Валгаградскай філармоніі. Калі Эскін праехаў у беларускую сталіцу, Ігар вярнуўся ў родны Челябінск і стварыў джазавы ансамбль. «Аркадзь, ратуй! Мы едзем у Европу, а ў нас няма піяніста, і калектыў разыходзіцца. Яны гатовы прыняць толькі цябе». Так пачаліся 5гадовыя гастролі Аркадзія Эскіна і ўральскага дыксіленда па Англіі, Швейцарыі, Нідерландах, Германіі і іншых краінах. Многія вядомыя джазмены марылі выступіць разам з Эскіным, а ён вярнуўся ў Мінск, каб працаваць з маладым пакаленнем музыкантаў. Сярод іх трубач Валерый Шчарыца, дуэт з якім мы зараз і ўбачым. Падчас гастроляў у Аркадзія Эскіна з'явіліся сябры-джазмены ў многіх краінах. Іх ён запрашаў у Беларусь, дзе разам арганізоўвалі сапраўдныя джым-сейшыны. На сцэне збіраліся дзесяткі музыкантаў ад Польшчы да Эміратаў, і яны імправізавалі. Эскін успрымаў такія фэсты, як творчае спаборніцтва, дзе мог і сябе паказаць, і з іншымі пацягацца. Мэтр запрашаў на фестывалі і дзіцячыя ансамблі, хоць адзначаў, што сам з вельмі маленькімі займацца не можа. Выкладаў у Мінскім інстытуце культуры. З унукам як пачну граць,
то гэта пераўтвараецца ў гульню, а не ў навучанне, казаў Аркадий Барысавіч. Бяры хоць простыя мелодыі, хоць шлягеры. У кожнага музыканта ёсць галоўны хіт, а Эскін для сябе яго сам і прыдумаў. У гэтага хіта нават назва была умоўная – «Іспанія», казаў народны артыст Беларусі прафесор Михаил Фіндрх. Паслухаем і мы гэты твор Аркадія Эскіна ў суправаджэнні Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Рэспублікі Беларусь. Ён чалавек хатні па характары, хоць і малы ростам, але вялікай душы, кажа заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Александр Фёдораў, які стварыў джазавы ансамбль ва ўзброеных сілах. Калі ў 67 гадоў у Аркадія Барысавіча было цяжкае захворванне крыві, то ён усё роўна імкнуўся дамоў. Ён збягаў з бальніцы і казаў: «У 4 сценах я адчуваю сябе хворым, а тут сяду за раяль і зноў жывы». Прафесіяналы кажуць, што ігру Эскіна на раялі можна пазнаць заплюшчанымі вачыма. Давайце і мы зараз апусцім павекі і атрымаем асалоду ад яго музычнай імправізацыі на раялі.
Эскін адкрыў для мяне новы свет вялікіх магчымасцей, расказвае бас-гітарыст і аранжыроўшчык Мікалай Неронскі. Граем, і раптам ён кажа: імправізуй. Я не разумеў, як гэта рабіць, але даводзілася граць. Я ўдзячны, што ён кідаў мяне адразу ў бой. У джазавым трыа Аркадзій Эскін працаваў да канца жыцця. Ён задаваў тэму, а пасля басіст і бубнач імправізавалі. Такой тэмай у наступнай кампазіцыі стала вядомая «Bésame, bésame mucho». Маладым выканаўцам трэба заўсёды вучыцца ў вопытных настаўнікаў. А прафесіяналам не забывацца дзяліцца майстэрствам з новымі пакаленнямі музыкантаў. Аркадзій Эскін гэта разумеў, таму часта выступаў з маладымі і адначасова вучыў іх. У гэтыя моманты і ў яго самога з'яўляліся неверагодны задор і жывая энергія. Мы таксама заўсёды гатовы падзяліцца ёй з вамі ў праграме «Беларусь як песня». Да новых сустрэч!